всех войсков славный князь, хвалы ты, Божий оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Будь оборонцем у змаганні, назбережися род спокус, каб дух Антихриста не забив, знов скинь у пекла сатану. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. Хвала одиному будь Богу, Яго анёлы бачать твар, что перед троном Божьим вечно у захопленню зносять спев. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик твой, отгони духов злых, хай стримає Бог їх. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. З духом твоїм. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Янкоўскага Вацлава ў 5-ю гадавіну ад яго смерці. Таксама ў нашых малітвах памятаем сёння пра памерлага ксяндза пробашча нашай супольнасці, ксяндза Антонія Рафалка ў чарговую гадавіну ад яго смерці. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, добрый Ойче, аховай заўсёды сям'ю Твоих верных, атуляй нас сваёй опекой, бо ўсю надзею мы ускладаем на небесную ласку,
праз Пана нашага Єзуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання першої книги Володарства. У ті дні Соломон собрав усіх старейшин Ізраїля, усіх проводиров племенов, продков сынов Израиля, до короля Соломона у Иерусалим, как принесли ковчег заповета Пана с города Давида, это значит с Сиону. И увесь Израиль сышел до короля Соломона на урочистость у месяц Этаним, а гэта сёмы месяц, калі прыбылі усе старэйшыны Израиля, святары узялі каўчэг і прынеслі каўчэг Пана і шацёр сходу, і ўсе святыя рэчы, якія былі ў шатры, неслі іх святары і левіты, король Соломон і ўвесь сход Ізраіля, які прыйшоў да яго, разам з ім складалі перед каўчэгам у ахвяру авечак і быкоў, якіх нельга было палічылі из-за великага мноства. Святары принесли ковчег заповета Пана на его место у Дебор, святыни, у святое святых, под крылы херабимов. По херабимы распростирали крылы над месяцем ковчега и прикрывали сверху ковчег и жертки его. У ковчегу не было ничего апроч двух каменных таблиц, якія Майсей паклаў у яго на гарэбе. Калі Пан заключыў запавет з сынамі Ізраіля пасля іх выйсця з егіпецкай зямлі. Калі святары выходзілі з санктуарыя, воблака напомніла дом Пана, і не маглі святары стаяць і служыць за воблака, каб слава Пана, бо слава Пана напоўніла дом Пана. Тады прамовіў Соломон: Пан сказаў, што будзе жыць у імгле. Я сапраўды збудаваў табе дом для жылля, месца твайго вечнага прабывання. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Подымися, Пане, до места odpoczynku. Подымися, Пане, до места odpoczynku. Вось ми чулі про Його у Ефраті, знайшли Його на полях Яра. Увойдем у Його жилья, поклонимся перед подножием ног Ягоных. Подымися, Пане, до места odpoczynku. Подымися, Пане, до места Твоего odpoczynku, Ты ковчег Твоей моцы. Нехай святары Твои опранутся у справедливость, а верные Твои нехай узрадуются. Деля Давида слуги Твоего, не отверни
обличат помазанника Твоего. Подымися, Пане, до места odpoczynku. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвешал Евангелие о володарстве и лячи усялякую хворобу у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawodlia Marka. Хвала Тобі, Пане. У той час Jesús i włóczni Agony, переправившися на другий берег, прибыли у Генезарет и пристали до берега. Калі яны выйшлі з чаўна, людзі адразу, пазнаўшы яго, аббеглі ўсё наваколле і пачалі прыносіць на насілках хворых туды, дзе, як чулі, ён знаходзіўся. І куды ён не прыходзіў, у вёскі ці ў гарады, ці ў мястэчкі, клалі хворых на плошчах і прасілі яго, каб яны маглі дакрануцца хоць да краю плашча ягонага. І тыя, хто дакранаўся да яго, выздараўлівалі. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Браты і сёстры, сёння ў Евангеліі мы чуем пра сапраўдную сілу веры і моцнай надзеі. Чуем, як Езус разам са сваімі вучнямі прыбылі ў мясцовасць Генезарет, і адразу людзі, даведаўшыся пра тое, што Езус Христус знаходзіцца ў іхняй мясцовасці, пачалі прыносіць на насілках хворых сваіх, каб тыя маглі аздаравіцца, каб тыя, якія ўжо доўгі час, магчыма, пакутаюць ад сваіх хвароб, атрымалі гэту палёгку, гэтае суцяшэнне і выздараўленне. Паважаныя браты і сёстры, жыхары гэтага гораду Генезарет вучаць нас сёння моцнай веры. Веры ў тое, што нават дакрануўшыся да краю адзення Езуса, іхныя хворыя аздараўлівалі, мелі гэту ласку, магчымасць аздаравіцца. Паважаныя, як жа часта у сучасным свеце людзі шукаюць паратунку не толькі са сваіх фізічных хвароб, але таксама, можа, духоўных, паратунку у картах, у зорках, магіі якісьці, чарах. А не шукаюць паратунку ў Езусе, які лечыць усялякую хваробу ў людзей, як спявалі сёння ў акламацыі перад Евангелем. Паважаныя браты і сёстры, запытаю сёння сябе, а ці я сапраўды прыходжу ў цяжкія часы з маімі хваробамі, з маімі цяжкасцямі, якія маю ў жыцці, ці я прыходжу да Езуса? Ці шукаю іншага паратунку, іншага выйсця? Як людзі з Генезарета, мы павінны быць гатовыя сапраўды прынесці Езусу нашыя праблемы, гэтыя цяжкасці да ягоных ног. Ён не толькі чуе нашыя малітвы, але і адказвае на іх. Паважаныя браты і сёстры, няхай сённяшняе Евангелие натхняе нас на тое, каб мы былі смелымі ў нашай веры. Езус побач з намі і гатовы дапамагчы нам у кожную хвіліну ва ўсіх нашых цяжкасцях, якія мы маем, перажываем у нашым штодзённым жыцці. Сапраўды, давайце шукаць яго з адкрытым сэрцам і даверам. Амен.
Да на святейшего Бога узнесем наши покорные просьбы. Молимся за святой костелок, каб свою душпастырская праца ён лячыў грахоўныя хваробы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, каб яна развівалася ў духу Христовага Евангелия. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых, каб эмоцыі Христовай ласки яны атрымалі дар аздараўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за памерлых, за памерлага Вацлава Янкоўскага ў 5-ю гадавіну да яго смерці, за памерлых ксяндза пробашча Антоні Рафалка, каб у небе яны праслаўлялі Бога за ласку збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, каб Бог вылечыў нас ад загана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы и одари нас здоровьем души и тела праз Христа, Пана нашего. Владар небесный, Ты свету збавление, покируй нас грешных, каб жили сумленно. Ты кируй, Езу нас, Владар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Ты кируй, Езу нас, Владар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, Ты створив хліб і віно, каб яны падтрымлівалі наше зямное жыццё. Учені, каб яны стали для нас сакраментом, які дае жыццё вечнае, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, З Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. а дякуем Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, Пане, святы Ойче, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго, Езуса Христа. Ён, Слово Твоё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго, уцелаўлёнага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як збаўцы і адкупіцеля. Ён, спаўняючы Твою волю, набыў для Цябе народ святы, распростер на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, през усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликане на вечеру ехоную. Пане, я не варты, каб Ты войшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. По Твоей приходе
Пусть Бог правдивый з неба, зразумець нам трудно гэта, каб Сын Божий, збаўца свету, аж так скрыўся ўсім на дзіва, і ў хосты жыў правдзіва. Міласць Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё цела, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець цябе хто можа, ты для грэшных справядлівы і для добрых міласцівы. Jesús ёсць тут, Jesús ёсць тут, узнёсшы руки, Бога прославляем. Jesús ёсць тут, Ён любіць нас, Ён любіць нас, узнёсшы руки, Бога прославляем. Ён любіць нас, Бог паміж нас, Бог паміж нас, узнёсшы руки, Бога прославляем. Бог паміж нас. Молимся, милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб евхаристичный и пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, каб мы, з'єднані у Христі, з радостью служили справе збавлення свету, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пан с вами. И за Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе.